Ой, ось так. Ой. Добрий вечір, сябри, і до побачення. Ой, пробачте, але я відправляюся у спячку. До вас зараз Рися прийде, з ёй і погуляєте. Ой, тільки не кричите моцно, коли ласка, бо мені треба відпочити. Привітання, дівчинки і хлопчики Рмов. А де Топа? І чому у нас плед на столі? Непорядок. Ай! Рмов, що за жарти? Чому плед заговорив? Не кранай! Казитна! Ой, ну, плед яще козиту боїться, ну і справи. Рися, А, я не плед, а я. А, Топа, привітання. Салют. А ти що, вирішив у хованки погулять? Ой, не угадала. А чому ти у плед з головою захутався? Зараз знову це зроблю. А ти не перешкоджай. Рмов, Топа, тобі холодно, ти захворів? Ай, липучка, де все со мною в порядку. Та ти навіщо під плед ховаєшся? Ой, я не ховаюся. Я відправляюся у спячку. Ай, йоєчки, Топа, ти все переплутав, зараз красавік. Усі твої свояки вже прочнулися. Правильно. Усе мої свояки уже виспалися. А я не. Рмов, ось так справи. А як ти думала? Така необхідність у мішок кластися у спячку. Я думав, обійдуся. Проскакав з вами усю зиму, каб ви не засумували. Ось я ну що. А тепер зрозумів, що зробив помилку. Я увесь час хожу, як сонна муха. Мені і наставниця так сказала. Кому ти вирішив відправитися у спячку? Мені це просто необхідно. Нарешті висплюся. Так що займайтеся своїми справами, а я відпочивати. І кольки протягнеться твоя весновая спячка? Ай, на гэтае пытанне ў мяне адказу няма. Пакуль не адчую, што адпачну. Не ўстану. Топа, але наколькі я ведаю, мядзведзікі перад спячкай назапашчваюць тлушч, каб не прачынацца ад голаду. А я і назапасіў. Сёння з'еў усе бліны, якія дзядуля назаўтра напёк. Не рмаўкай. Перадасі ўсім, каб не крыўдавалі. Мне для важнай справы трэба было. А вам, дзядуля, яшчэ напячэ. Добра, перадам. А яшчэ я ўзяў з сабой цукерак. Калі зусім прагаладаюся, з'ем цукерачку і буду спаць далей. Як ты ўсё прадумаў, Топа? Ну дык, спячка справа сур'ёзная. Всё, да няхуткага пабачэння. Кропка і абзац. Рада я вітаць усіх вас. Добрый вечер, сябры. Привітанне, Рмаў. Ой, а дзе Топа? Вось. Ого, а вы што, у хованкі гуляеце? Не гуляем. Просто Топа адправіўся ў спячку. Зараз? Але... Я сам ведаю, што час для гэтага не падыходзячы. Прывітанне, коска. Топачка, ты спі. Я косцы сама ўсё растлумачу. Ну, цікава, я слухаю. Топа не выспаўся, бо не лёг тады, калі клаліся ўсе мішкі. А, вось яно што. І зараз увесь час ходзіць, як сонная муха. Вось наш мішка і вырашыў перастаць быць мухай. Цяпер мне ўсё зразумела. Топа! А, Топа? Коска, можа, не станем яго будзіць? Правильно, не будзіце мяне. Не, так справа не пойдзе, Топачка. Так. Ой! Коска, чаму мне перешкоджаеш?
Потому что я хочу разобраться, чему ты, Топочка, перетвораешься у сонную муху. З чим тут розбиратися? Тому що я своєчасово не лег у спячку. Топа, не все мишки зимой отпочивают. Рмал, так! Мы читали, что твои белые суродичи не отправляются в спячку. Але я не білий. Бурым мишкам спать усю зиму таксама не обовязково. Только тым, кому складана здобывать ежу за снегу и холоду, приходится проводить у берлогу несприяльный час. Топочка, але ежа у тебе заўсёды была, Рмал. Тоді чому я зараз увесь час хочу спати? Думаю, у мяне ёсць адказ на гэтае пытанне, Топа. Ого, цікаво послухать. Цімыч табе некалькі тыдняў таму усталяваў на камп'ютер новую гульню, так? Ай, ну так. І я некалькі разоў бачыла, што ты ўвечары, замест таго, каб спаць, гуляеш, Рмал. Але гульня такая цікавая, ад яе просто немагчыма адарвацца. Так, теперь мне усё зразумела. Ай. Угу. Ты, Топочка, стал парушать режим дня, у якім, між іншым, ёсць і час на гульні, і час на сон. Ужо 2 тыдні ты не высыпаешся, таму дзе не ходзіш, як сонная муха. Угу. І ніякая спячка тут ні пры чым. Між іншым, калі ты зараз адправішся спаць, прапусціш столькі цікавага. Ой, твоя правда, Рысячка. Ой, так что, Топочка, спадзяюся, ты разумееш, якое выйсце з тваёй соннай сітуацыі. Ой, ты разумею. Трэба своечасова класціся спаць. Правильно. А зараз, пакуль у нас яшчэ ёсць час да адпачынку, прапаную паглядзець мультфільм. Ай-ай-ай. А зараз, маленькие, час рыхтавацца да адпачынку, а ўсе гульні адкладаем на заўтра. Эх, І бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі, адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі, Рмал. Нарэшце ты выспішся, Топочка. ого. Ого! Ой, добранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.